Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы раптоўна ўсё яшчэ пазбегнуць куба. Чаму? Бо я літаральна як з тым мемам пралічылася, але дзе? Млын. На самой справе яшчэ застаўся млын, і вось пасля ўжо млына трэба пераходзіць да Іржавага возера. Таму, што я вырашыла? Ідэя вельмі простая. У суботу у меня дзень народзінаў. Так, я зусім дарослая дзяўчынка, так бы мовіць. І, правда кажучы, мне не хочацца ўставаць раненька, каб запампаваць серыю, потым зноў класціся спаць, і потым тое-сёе. Я хачу проста добра, каб у меня раніца пачалася позна, каб я паспала у сваё задавальненне. Таму план такі, прынамсі план такі. Тое, што я запампую серыю заўтра, як звычайна ў чацвер, яна будзе прысвечана млыну, а на пятніцу якраз такі уже там пачнем рабіць Іржавае возера гатэль. Прыйдзецца на некаторы час адкласці канчатак нашых прыгод пра крывасісь, так, тэрапію. Рыхана, выбачай, калі ласка. Правда, трошкі не вывожу. Вось, і спадзяюся, хоць, будуць ты самыя 3 відэа на тыдні, як і павінны быць, і зноў жа у вас будзе магчымасць вось на выходных, каб уключыць і адразу паглядзець і тое, і сёе, і вось неяк так. Не ведаю, наколькі гэта добры план, і ці выйдзе яго здзейсніць, але я спадзяюся, што ўсё будзе. Ну што, пачынаем. У нас пазбегнуць куба млын. Так, у нас ёсць рака, дзесьці тут у нас знаходзяцца ўспаміны, у нас тут возера, рака возера прыходзі, у нас заблакаваная лесвіца, і у нас, верхняя часть нашага частка млына, і у нас заблакавана кола, якое якраз перавозіць воду. А наша, так, бачыце, наша задача, каб вадзічка сюды пашла. У нас ёсць пакой, гасцёўня. Так. Цікава. Хоць я сюды магу... Так, я пакуль магу сюды патрапіць. Што у нас ёсць? Ага. А што гэта такое? Куды? Стой! Во яно што. А што это такое? Не, ты ў іншы... Окей. Всё залочана. Так, тут нейкія лічбачкі. Пайшлі крыжы! О, глядзіце, прыгожа, з млына мы бачым. Так, дровы, гэта добра. Гэта наша мапа. Мы ніяк не можам вярнуцца. Не, вось так і вярнуліся, добра. Запалкі, вядома, нам патрэбны запалкі. Адай. Гэта форма для ключыка. Гэта не сам ключык. А куды класці? Вось сюды дровы кладуць? Не сюды. Сюды? А цяпер запалкамі. Вадзічка кіпіць. Што тут, не ведаю. Гараць. Тут пуста. Рондаль з гарачай вадой. Не ведаю, можа. Нам будзе... А што мы можам зрабіць? Лічбы тут паставіць, гэта зразумела. А воду сюды заліць, тыпу? Не ведаю. Не, вядома, сюды не зальеш. Можа, пакуль рондаль гэта сюды і паставім. Хай, булькае нам тут. Што мы можам зрабіць? У нас ёсць вось гэта незразумела. Вось тут нам павінны даць нашы ўспаміны. Давайце. Кудысьці ўверх. Ой. Таксама залочана. Не заўважыла, што тут штосьці ёсць. Куды я магу? Так, залочана. Акрамя. А як? А дзе я знаю тут?
Слухайте, ні халери не разумею. Вельмі цікава, но ні халери не зразумела. Я не магу, бо... Ага. Ну, сучасныя праблемы трэба вырашаць. Вось, ты адсюль? Не, ты не гэта, значыць, ты ключик вось адсюль. Ой. Добрый вечар. А ў чым праблема? Ага. А дай. А! О, глядзіце, у яе ў каждой обозначение 1, 2, 5, 6. А что? Тут нейкі код? Ці я павінна у парадак знайсці? Ну добра, 2, 2. О! 1, 1. А що треба зрабіць? Окей. Не зразумела. Окей, ну 5, 5. Гэта лёгко. Это я разумею. У нас есть 4, 1, 2, 10, 1, 1, 1. У нас 4 есть, вось 4. 4 есть, 2 есть. Калі 10, 6. Ну-ка. 6, 9. Угу, разумніца. Добра, тады не ведаю. Просто вось як разумею, так і тыкаем, добра? Угу. Каб адразу. А вось яно... Ну ты халера. 5 ты зразумела. А что? Не. 3. А чаму нельга? 2 толькі зуба можна? Тады я неправільна штосьці зрабіла. Шестерки у нас тут все равно нема, тому 6. Давайте так, давайте 3 и 1. Що я роблю? Ось. 6. Складано. Ну, четверка не падыходзіць. Тады берем адзінка. Не, у нас адзінкі гэтыя тады... Ну, добра. Шо я ляман тут паднала? Давайте это... Ага. 3 зуба нельга. Павінна быць 2 толькі зуба. Цікава. Угу. 2 зуба, кажется, так? Ага. Угу. Ага. Хто би мог подумати, так? Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Ну, хай буде так. Ну, 4-4, правильно? Правильно. 6-9. Шесть, 4. 3 зуба не треба. Халера. Адзінка тут павінна тады все равно быць. Цяжка. 3 зуба нельга.
Ага. Тогда як можа быць? Ну, тройкі тут беспраблемна. Гэтае, тыпу. Брык. Але бачыце, тут колькі зубоў застаецца. А я не магу. Не. Адзін зуб выпадае. Так, тады, магчыма, мы будзем не ад 6 скочыць, а тут я 2 зубы магу адзначыць? Ну, напрыклад. Ага, гэта у 2 бакі працуе. Тады добра, тады 6 зробім вось так. Хай, ну, умоўна кажучы. А, напрыклад, 5, десятку выбачаюсь. 10 у нас як можа быць? А як можа быць? 5 і 9 гэта ж... Ну, 5 і 4 гэта 9. А, ну... Не, 3 зубы нельга. А калі 2? Да, так. Толькі 2 зубы можна. Так, не, 6 тады трэба... А ну-ка. Я ўсё яшчэ тут мучу гэтыя нейкія схемы. Бо яно цікавей. Канешне, калі ёсць нейкія схемы. Шо ж мы? По-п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 о. Мам-мам-мам-мам-мам-мам-мам-мам-мам. Складана. Мне не падабаецца. Ну, хай так. Не! Затупила. Не-не. Ага. Чотири вось гэтых 2 зуба на себе возьме. Неправильно, я тую 2 ось тут, ось гэту зернё взяла. Угу. То, что 3 зуба не может быть. Ну еще. Мы усракали. Не! Ну? А што? Я ўсе ж зубы зрабіла. А што не так? Вот, блин. Можа, не ў тым парадку зрабіла? Бабка. Яна нібы калясо кажа. А як тады? Я ж зрабіла, ну, усе зубы вы бачылі, што залаты нічога не робіць. Залаты толькі ўсё, тыпу, пыньк. Вось зноў жа, ўсё трэба рабіць у нейкім парадку, ага, так не цікава. Тыпу, я павінна гэта ці з гэтых пачаць. Хах. Ты зачынены. Ты не зразумела, што? Ну, гэта кола проста. Ты там кіпіш. З тобой пакуль таксама не зразумела. І толькі у нас ёсць гэтая бабка. Ну, будзем думаць. Так. Можа, гэта як з мухамі. З мухі я тогда склала правільна, але не ведаю. Карацей, давайте яшчэ раз. 10 я рабіла праз 4 і 6. Гэта у нас было відавочна, так? Так. 2 1-1 зробім. Що нам тут яшчэ? Що нам яшчэ рабіць? 5 будзе праз 4 і 1. 5 я рабіла праз 2 і 3. Правильно? Правильно. Ага. Вось. Мне трэба было зуб забраць. Всё. Зразумела. Слухайце. Ёй ідэя.
І ми цяпер можам зрабіць, заліць сюди золата, типу, у нас будзе ключ. Во. Ага. О. Але, слухайце, золата ж гэта адносна мяккі метал, так? А ці, типу, ключы з золата рабіць адэкватна? Харві? Дзякуй. Птушынае гаўно. Мы атрымалі ачыўку, хто бы мог падумаць. Больш какаць не будзеш, так? А што нам для чаго птушынае гаўно? Тыпу як... О, яшчэ адно. О! Гэта та самая царква? Ну, дзе мы ў прошлай серыі былі? А я нічога тут не магу, проста паглядзець. Добра, я зразумела. Я памятаю гэты гадзіннічак. Но я не ведаю пакуль, што ставіць. Так, у нас ёсць тэлескоп, ён у нас уже быў. У нас ёсць для вязання. Мне цікава. О, я цябе таксама памятаю. Мы хоць цябе бачылі. Не ведаю. Не? Тэлескоп на цябе пагляджу. Штосьці павінна тут быць, але... І тэлевізор больш не круціцца, дарэчы. Дэтэктыў! Наш дэтэктыў з прошлай серыі. О! Алло, алло? Вітанкі? Гэта дэтэктыў Дейл Вандермеер. Так. Гэта іржавае возера? Скажы слова. Лёс? Ну, я выбачаюся, ваше месца ўжо занятае. Гэта было ў прошлай серыі. Справа нумар 23. О, так, я потом ось так колбасила, я памятаю. А чаму гадзіннік трасецца? Я не ведаю, пакуль не... У нас няма ключа. Няжо яна там у нас ляжыць? Мы можам тэлефанаваць? Ой. Яна... Сюды так, не. Пакуль нікому не патэлефануем. Добра. А чаму і не? Ну і правильно. Так. Трохкутнік, квадрат, матыль і сонейка. Трохкутнік, квадрат, матыль і сонейка. На? Всё, я зразумела. О, гэтаму дзеду мы тады... Так, дарагі спадар Крумкач. А так, наша душа... Так, наша душа ўсё яшчэ бродзіць па возеру. Я знайшоў адную тую, якая... Я знайшоў аднаго таго, які можа іх спыніць. Калі ён можа знайсці 2 кубы, я яму... Што да? Сторм? Штосьці дасць, карацей. Ты можаш яго правесці ў хіжану. Спадар сава. І ў нас зноў гэтыя сімвалы. Вось, у гэтым парадку нам трэба цыцкі будзе мяць. Літаральна, прычым. Цыцкі трэба будзе мяць. Так, а цікава, ну мы перад тым, як гэта рабіць, нам павінна будзе трэба, можа, нейкая вядзерка знайсці? Ну, тыпу, лагічна ж, так? Так, я сфотаграфавала, бо я не запамятаю гэты парадак. Дарэчы, я ўжо посціла ў сябе ў ТГ, у меня з'явіўся пантограф, плюс у меня з'явіўся поп-фільтр. Ніякага бітбоксу, пацаны, выбачайце. Ой. Але зноў жа, я не ведаю тут, як яго ўсё гэта паставіць. Можа, трошки зараз ніжэй пушчу.
Таму што я сама па сабе не сяжу роўна, а я дрыгаюся трошкі. Да цыцкі дай свае. Ну, просто так, у нас сонейка гэта апошняя цыцка. Квадрат. Ну, бачыце, так, мы без... Квадрат другая. Без... Угу. Що у нас тут? Так, дарагі спадар Крумкач, памятай, што возера патрабуе не толькі правільны ўзровень вады, але яшчэ і свежыя ўспаміны. Я прашло табе цела маладой жанчыны пазней у гэтым месяцы. Выкарыстоўвай нашу машыну. Так, дастань дрэнныя... Ага. Дастань дрэнныя ўспаміны, якія могуць якраз такі... Ну, это зараджэнне, заражае штосьці. Дастань, якія вось былі дрэнныя для цела. Зноў жа у нас тут спадар сава. А я думала, сава. Ну, я ведаю, што мы на педальку круцім. Так, але нам патрэбна нітка. А куды мы гэта можам запіхнуць? Нет. Ну, спіцы, дарэчы. Магчыма, мы зробім нітку і потом нешта звяжам. Тут нам патрэбна вадзічка. О, нажніцы. Што у нас тут? Ага. Кажа, што... Так, столя. Можа, я нажніцамі неяк? Не. Харві, ты што-небудзь яшчэ даш? Да не крычы. Не дасць нічога. Так, тады пайшлі на выхад. Спусцімся сюды. Бабка, табе патрэбна? Бабкі патрэбна. Вось, цяпер нам патрэбныя... Ну, бабка нам будзе вязаць. Фу, нам за гэта адчуку далі. Іу. Так, я, можа, заберу вадзічку, паспрабую паліць тое штосьці. Дарэчы, калі у нас ёсць тэлескоп, можа, мы штосьці можам разглядзець. О, мы можам. Вось, 1384. 1384. 1384. Гэта вось той пакойчык. Во. Бабку скрылі. 13, 8, 4. Ага. Мы ўніз пойдзем, у подпал. Зноў жа наш нейкі механізм. Тут штосьці дрыжыць. Чагосьці не хапае. Ага, гадзіннік трэба паставіць на 6:10 ці 20? Чаму 6:10? Качачка! Гэта вадзічка. Раслінкі ўжо некі. А куды качка паплыла? Ну, як паплыла? Пабегла? А наша? Качка быць? А тыпу качку Не. На качку не працую. Ну, я не ведаю, можа, тут. Ага, правільны ўзровень. Качка просто плавать будзе? Што значыць правільны ўзровень? Не ведаю. Пайшлі наверх. Мы можам, дарэчы, глянуць на нашу карціну. Узровень возера стаў большы, чым ракі? Не зразум. Так, што у нас ёсць? Я сюды залезла. Я хацела паліць нашу кветачку. Можна паліць. Ну, бачце? Траву мы
У нас ёсць трава. Траву мы, вядома, дадзем нашай кароўцы. Яна ж галодна, яна нам таму малака не дае. Кушай. О. Так, трохкутнік, квадрат, матыль, сонца. Трохкутнік, квадрат, матыль, сонца. Добра, трохкутнік, квадрат, матыль, сонца. Сонца у нас была апошняя. Ага, а ўсё роўно вядра няма. Потом ты был. Потом ты. Потом ты. Матыль, сонца. Ага, бачыце, вядра няма. А, што я туплю? Ай-яй-яй-яй-яй. Кацярына, у некаторыя моманты ты, канешне, здзіўляеш. І непрыемна. Вось цяпер у нас есть молоко. А на халеру? Кого мы молоком будем кормить? Нет, тут нам не треба... А кого? Ты молоко будешь? Не. Не, это не рыпи мне тут. Молока я не буду. Ну, молоко... Бабце, может, треба дать? Бабка, будешь молоко? Падаецца, не будзе яна малако піць. Ну, я магу яго пагрэць. Ага. А цяпер цёпленькага папеш? Не? Не будзе піць. А што рабіць з цёплым малаком? Так, вось што гэта такое? Ну-ка. 6:20, 6:10. О. Там душа? Ты моя бедная жанчынка. І Чё? Ну, давай. Молочка будешь? Попьешь? Чего? А куда тебе? Ось так? Ну, типу. Не ведаю. Падаецца так. Мы ўсю раку павінны ў возера прагнаць. Вось гэта... вось узровень вады. Во! Зразумела. Ідзем у калесо. Так, яшчэ запусцім. О! Рыба знайшлася. Стой, куды? Ён все равно будзе падаць, гэты ўзровень вады. Можем так и оставить? Ну во. А куди риба попливе? Не. Щось тут. У нас есть качка, у нас есть рыба. Яны плавают, так? Молока будешь? Не, молока не будешь. А что значит, что то, что яны плавают? Не зразумела. Тут я нічого так само не могу зробити. Бабці треба дати. Магчыма, не трэба было... Не зразумею. Зараз. Хай вода спадзе. Вода спадзе, мы рыбу заберем. Все, зразумела. Можа, бабка хоча рыбы? Не ведаю. Ну, як варыянт. Кушаць трэба ж нешта.
Угу. А ўсё? Узровень вады не паде? Так, можа, на усялякі зараз яшчэ тут штосьці паглядзім. Не. О! А у нас ніводнага куба няма. А дай. Ну, я пам'ятаю, ти нам дала. Ми клали 2 куби. А що за гук? Телевізор! Ми скрутили телевізор, як каже моя бабка. Ну. Скрутили. Не наша ж. А як тут узровень тоді води пропустить? Що я не так зробила? Ой, вийшла. Узровень воды тут можно теперь только поднять, так? Ну вось, ён на такім узроўні трымаецца. Не зразаю. Незразумело. Прыкручваем ваду гэтую. Але у нас яшчэ ёсць запалкі, у нас яшчэ ёсць рондель з малаком, тэлескоп і нажніцы. Тэлескоп і нажніцы, магчыма, нам не патрэбныя, але вось, ну плыве рыба, што з ёй рабіць? Цікава. Слухайце. Но, бабка, выбачай, пашлі наверх. Тут тады зразумела. Бабку мы абстрыглі, сюды мы... З яе волос будзем зараз рабіць нітку. Во! Я ж казала, што нажніцы яшчэ будуць патрэбныя. У нас ёсць... Так, нітка. Ой, дзе вось? Мы ідзем уніз, мы зноў ідзем да бабкі, даем ей нітку. На. Курку ты смажаную вось качка ей патрэбна. А навошта нам гэтыя рукавічкі? А як качку ляпнуць? Засмажыць качку не праблема. Рукавічкай злавіць? Не, а што зрабіць з качкай? Качка складана. Падпалім. Не, радыкальна не атрымліваецца. Стой, качка, дай падумаць. Ну, опусціць узровень вады было бы лагічна. Ну, прынамсі, мы маглі б лавіць рыбу, бо ў мяне падаецца, бабка нам, вось мы ей даму качку, яна захоча рыбку, дамо мы ей рыбку, я не ведаю яшчэ, чаго яна там захоча. Таму, канешне, пытанне. Былі б у меня на іх адказы?
Але чаго няма, таго няма. Што яшчэ можна прыдумаць? Давай цябе трошки. Нельга цябе ў бок, так? І, та, у прынцыпе, нельга з табой нічого зрабіць. О! А гэтага не было. Это наш дэтэктыў. А вось гаспадар сава той, які пісаў. Тыпу. Добра, гэта пацешная ачыўка. У нас млын запрацаваў! Пайшлі ўніз. Не, нічога пакуль не магу зрабіць. О. Вада круціцца. Плыві! Качка дурная. Давай. Ты плыві, а я воду пушчу. Та не туди. І щоб... Ну, яна адразу дзюбу адкрывае, глядзіце. Ну, не ў той бок, вось сюды. Толстая качка. Ну, гэта неяк абразліва, я хочу сказаць. Ну, толстая, што пачалося. Так, а што мы робім з толстым... Дарэчы, я толькі заўважыла, што тут малюнкі кубов. Бабка, я прынесла качку. Бабка. На. Ага. Сетку, гэта как рыбу злавіць. Гэта я зразумела. Дзе подпал? А што ты хочаш, дарэчы? Ну, я казала, што яна спачатку качку дайце ей, потым сетку. Глядзіце. Штосьці сюды трэба пакласць. Добра. Дзе рыба была? Я думала, з рыбай неяк цікавей будзе. Так, ну, рыбу, я так разумею, сюды мы кладзем? Ага, бачыце, сетка у нас прапала. На один раз была. Што цяпер бабка дасць? Да на. Боже, бабка, ты столькі есі? І яшчэ штосьці ёсць. Моцная вяроўка. А для каго і для чаго? Што я магу з ёй зрабіць? Кудысьці зачапіць? Пакласці? Не. Не. Цябе? Сюды? О! Бачыце? Ай! Ага, ого, картинки. Зразумела. 2. Гэта яе ўспаміны. Я памятаю. Белы куб. Белы куб гэта ж добра, так? Так. А яшчэ? О, лічбы. А мы не ведаем лічбы, якія нам патрэбныя. Бабка, табе штось это яшчэ трэба? Падаецца, бабцы больше нічога не трэба. Карцінка штосьці нам пакажа? Во, яна нам паказвае, што вось млын працуе, успаміны мы маем. Значыць, нам засталося знайсці вось тыя лічбы.
А былі дзесьці такія дзіўныя лічбы? 3 лічбы. 3 лічбы. На? Не. 3 лічбы. Тэлевізор не працуе. Сюды не паставіш. Алло, алло? Не. 3 лічбы. Тут штосьці мы пабачым у акенца? Не, тут толькі 4, гэта мы ведаем. Боже, гэты млын такі гучны. Ай, ой, сяду інакш. Мне падаецца, я дзесьці штосьці бачыла. Не ведаю, што гэта, але окей. А якія лічбы? Хто мне скажа? Хто мне пакажа? А куды куб? Сюды засунуць? Не. Сюды, не. Сюды, не. Сюды, не. Не. 100% не сюды. Да у нас больш нічога не засталося, толькі ось забраць яе. А я павінна нейкі 3 лічбы ведаць? Можа, давайте, а што калі 6-10 гэтае самае? Не, не працуе. А шо куды? Падняць я яе не магу. Бачыце? Гэтае не працуюць. Забраць Не дае. Магу ў падвал зноўкі схадзіць? Зё. Во. Не ведаю, што... Во, лічбы. 2, 5, 7. Я ж памятаю, што дзесьці штосьці такое бачыла. 2, 5, 7. А што за чпок раздаўся? Так, зноў гульня будзе? Ага. Падаецца, запамятала. Ага. А гэта складзецца ў чорны куб, так? Так. Ой-ой-ой. А што за мау-мау? Яшчэ штосьці? Цяпер я магу цябе падняць? Не магу. Ай-яй-яй, бедная ты, бедная. Так, што рабіць з чорным кубом? Нам пісаў спадар сава. Што з чорным кубом трэба штосьці рабіць. Так, ага. Ну да, шторм ён нам даў. Ну, ён тыпу нас паслаў, каб мы знайшлі. Ага. А куды дзяваць гэтыя дрэнныя ўспаміны? Зноў у тую штуку? Зноў ісці ўніз? Ты прымеш? Прыме. Ой. Магчыма, я дарма гэта зрабіла. Яна знікла. О, бабка.
Ну, у нас сутульненько у хаті. А... А! Не, ну, слухайте, а Харви за что? Не. Нам, нам сказали, каб мы пайшлі адсюль, што тут зараз будзе крывя, і што цяпер усе нашы ўспаміны належаць возеру. Э, э, э. Усё, што ты да чаго дакранаешся, ты ўсё зменьваеш. Мы вызвалілі птушку. Так, у нас няма крумканча, у нас няма кароўкі і чагосьці яшчэ. Але мы, тыпу, скончылі. Ну, канцоўка, калі што, такая сабе не вельмі прыемная, я хачу сказаць. Фу, я б нават сказала фу. Вось. Ну, і цяпер мы, дарэчы, можам пераходзіць да гатэлю Іржавозера, бо вось якраз такі наш дэтэктыў. Яго туды даставілі, і цяпер якраз такі ён будзе ўжо на самім гэтым Іржавым возеры, ну, знаходзіць, адгадваць усе загадкі, якія ёсць у нас тут. Ух, ну, шчыра не ведаю, трошкі, канешне, нейкія такія, ведаеце, мурашы бегаюць, канешне. Не ведаю, як гэта будзе, калі ты глядзіш, вось, але калі гуляеш, нешта такое адчуваецца, сапраўды. Так што, вось, неяк так. Выбачайце, што я тут, можа, дзесьці тупіла. Ну, я не самая разумная дзяўчынка на гэтым свеце, але спадзяюся, гэта відэо вам спадабаецца. Вось, спадзяюся, я заўтра ўсё запампую. І ў пятніцу таксама паспею ўсё зрабіць. Вось, неяк так. Нагадваю, што меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы з вамі яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся.